Вітаю, я Наста, а ты слухаеш Белліт, падкаст пра кнігі і каля кніжныя тэмы. Сённяшнім выпускам я пачынаю новы цыкл, які называецца «Сёлета», і сутнасць яго вельмі простая. Я буду вам расказваць пра цікавыя творы беларускай літаратуры, якія сёлета святкуюць свой юбілей. І перад пачаткам традыцыйна дзякую ўсім, хто падтрымлівае гэты падкаст, і нагадаю, што цяпер гэта можна зрабіць таксама праз сайт patreon.com, аформіць падпіску, і ўсе падрабязнасці вы знойдзеце ў апісанні да гэтага выпуску. А герой сённяшняга выпуску гэта Якуб Колас, адразу два творы якога сёлета юбіляры. І пачынаем мы са зборніка «Казкі жыцця», якому спаўняецца 95 гадоў. Сам Колас ацэньваў свае казкі жыцця вельмі высока, і ў 1939 годзе у лісце да літаратуразнаўцы Юльяна Пшыркова ён пісаў, што надае гэтаму твору вялікае значэнне ў сваёй творчасці і ставіць услед за «Новай зямлёй» і Сымонам Музыкам. А я яго перачытвала, і мне падалося, што нават неяк нібыта адкрыла яго наноў, бо многія апавяданні падаліся настолькі балючымі і актуальнымі, а прайшло ж ужо амаль стагоддзе з таго часу. Ствараў гэты зборнік Колас амаль палову стагоддзя, і першыя апавяданні «У балоце» і «Жывая вада» былі напісаныя ў 1907 годзе, а апошняя «Страказа» ў 1956. Я вырашыла перачытаць акурат тое самае першае выданне, якое выйшло ў 26 годзе і якому сёлета спаўняецца 95 гадоў. Я знайшла ў нацыянальнай бібліятэцы менавіта яго. Гэта было вельмі патрапанае такое старэнькае выданне, але яго вельмі прыемна было трымаць у руках і разумець, што гэта коласаўскае прыжыццёвае выданне, што яго сучаснікі чыталі менавіта такое. І, дарэчы, яно вельмі прыгожае. У апісанні да выпуска будзе спасылка на гэтую кнігу, абавязкова зірніце, як выглядае вокладка яе. У гэтым зборніку Колас ператвараў абсалютна жыццёвыя сітуацыі ў алегарычныя вобразы, рабіў іх універсальнымі, і ўсе сітуацыі былі вельмі надзённымі, актуальнымі на той час, бо ў грамадстве і ў дзяржаве адбываліся вялікія сацыяльна-палітычныя зрухі, перамены. Але, як высветлілася, як я перачытала, многія творы са зборніка застаюцца актуальнымі і па сёння, і тут мне хочацца дадаць, на жаль, вы зразумееце, чаму я звярну ўвагу на некаторыя апавяданні, якія ў наш час чытаюцца вельмі балюча. У гэтым зборніку асноўнымі дзеючымі асобамі становяцца не людзі, а прырода, дрэвы, птушкі, жывёлы, рэкі, нейкія нежывыя прадметы, напрыклад, камень. І такія персанажы вымагалі ад Коласа адмысловага падыходу да напісання тэкстаў, бо трэба было падрыхтаваць тагачаснага чытача, што гэта не проста дзіцячая казачка, дзе дрэвы размаўляюць, і над гэтай казачкай можна не задумвацца. Насамрэч, гэта сапраўды глыбокія алегарычныя тэксты. Напрыклад, апавяданне «Хмарка» 1913 года, яно можа падацца простай гісторыяй пра хмару, дзеці могуць яго прачытаць, пра хмару, якая лётае па свеце, назірае, што там унізе робіцца, глядзіць на ўсіх зверху, і насамрэч, за вобразам хмаркі хаваецца беларуская інтэлігенцыя, глухая да патрэб народа. Памятаеце, я вам у выпуску з цыкла асобы пра зборнік Максіма Гарэцкага расказвала, зборнік «Рунь», і там ёсць апавяданні ў лазні і роднае карэнне. І ў гэтых творах маладыя разумныя хлопцы, якія выходзілі з сялян, яны атрымлівалі добрую адукацыю, але пры гэтым стараліся не адрывацца ад свайго роднага карэння і памятаць, адкуль яны выйшлі і хто іх выгадаваў. У Коласа ж, наадварот, хмарка бесклапотна лётае высока, усё яе адтуль з вышыні падаецца такім прыгожым, яна хоча ўбачыць як мага больш новага, убачыць свет, таму яна нідзе не затрымліваецца, яна лётае далей, і пры гэтым яна не разумее, што яна патрэбная родным мясцінам, што, напрыклад, сухім палям, якія так чакаюць з неба вады, ім патрэбная гэтая хмарка, ім патрэбны гэты дождж з яе. Але ж хмарка лётала і ніяк не магла зразумець, дзе яе месца, і ўрэшце яна вярнулася ў свой край, яна пралілася дажджом і зразумела, у чым яе прызначэнне і дзе яе дом і для чаго яна ўвогуле патрэбная. І ведаеце, гэта вельмі актуальнае ў наш час апавяданне, бо цяпер, на жаль, многія беларусы з'язджаюць з краіны ў пошуках лепшага жыцця, і тут ніхто не мае права іх асуджаць, бо гэта іх жыццё, іх выбар, гэта асабісты выбар кожнага, але ж Колас да такога ставіцца даволі скептычна і піша. «От навука для тваіх дзяцей. Моцна ж накажы ты ім, дружа, каб не лёталі дарэмна па свеце, не бадзяліся. У сваім кутку работы досыць для кожнага». А яшчэ тут важна заўважыць, што эпіграфам да свайго апавядання Колас зрабіў свае шарадкі, добра нам усім вядомыя. «Не шукай ты шчасця долі на чужым далёкім полі».
Але на той час такія патрыятычныя заклікі былі вельмі важнымі ў сувязі з працэсам фарміравання беларускай нацыі, і тады было важным данесці да людзей, што трэба заставацца на роднай зямлі і прыносіць для яе карысць. Хаця можна сказаць, што такі працэс працягваецца і ў наш час, нават не столькі фарміравання, колькі асэнсавання і яднання. Гэтую ж тэму працягвае і апавяданне «Крыніца» 1913 года. Там крынічка, таксама не паслухаўшыся сваёй маці гары, палілася ў чужы незнаёмы край і страціла сваё першапачатковае аблічча, згубіла свой дом. Таксама вельмі актуальным у наш час гучыць апавяданне «Балотны агонь». Бярозка расла ў лесе між вялікіх дрэў, яна была маленькай, адзінокай, і ў яе была толькі адна радасць. Ноччу яна бачыла недзе здалёк агонь, які свяціўся, а потым высветлілася, што гэта быў зусім не агонь, а свяціліся на балоце гнілякі. Я думаю, што мы ўсе сутыкаліся ў жыцці з падобнымі сітуацыямі, калі нешта такое прывабнае здалёк насамрэч аказвалася простым гніляком. І вельмі часта так бывае з людзьмі ў соцсетках, якія сабе ствараюць віртуальны вобраз, якому насамрэч не адпавядаюць. Або ў жыцці нейкі чалавек, прыгожы звонку, аказваецца пустым або гнілым унутры. Увогуле ў гэтым зборніку што не апавяданне, то актуальная гісторыя з жыцця. Напрыклад, пасля апавядання «Што лепей» 1917 года можна задумацца, а ці так ты жывеш. Вецер там запытвае ў хвоі. Што лепей, пражыць свой век ціха, спакойна, не пазнаўшы, як міла жыццё, ці пазнаць яго хараство і вартасць цаной вялікага няшчасця. Колас дакладна выступае за тое, каб няспынна рухацца, дасягаць нават недасяжных ідэалаў, але не жыць сытым і спакойным жыццём. І вось тое самае апавяданне, пра якое я ў пачатку казала, што яно занадта балючае і актуальнае для нашага часу. Гэта апавяданне «Проціў вады». Я яго перачытвала з дрыжыкамі на скуры. Вось паслухайце яго пачатак, ці не нагадвае ён вам нічога. Ніхто не памятае, калі асталяваўся тут стары дзед. Дзед назіраў за парадкамі ў лесе, вартаваў луг і поле, быў поўным гаспадаром над усім навокал, і без яго ведама не адбывалася ніводная справа. Лес рос толькі там, дзе паказваў дзед, а калі якое дрэва кідала сваё насенне ў аблюбаваны грунт, стары дзед гневаўся і не даваў яму ходу. У гэтым апавяданні стары дзед вельмі даўно наводзіць свае парадкі, і ўсё мусіць быць менавіта так, як ён лічыць, але навакольная прырода не хоча яму падпарадкоўвацца, яна хоча развівацца, і гэта ўрэшце прыводзіць да заканамернага выніку, які хацелася б вельмі бачыць і ў нашай сітуацыі. Дурны, дурны дзед. Не воля аднаго, а воля ўсіх толькі і можа мець сілу і права. Колас тут выступае абсалютна супраць неабмежаванай улады аднаго манарха, бо гэта зусім не спрыяе прагрэсу, толькі затарможвае натуральнае развіццё. Калі звярнуцца да жанравай прыналежнасці казак жыцця, то можна адзначыць, што кампазіцыйна яны сапраўды найбольш нагадваюць казкі. Ёсць традыцыйны для казак зачын, які аўтар напоўніў глыбокім філасофскім зместам, а таксама дадаў да яго алегарычны сюжэт і канцоўку з пэўнай мараллю. Мноства апісанняў прыроды, і Колас сапраўды дасягнуў значных вышыняў у пейзажнай прозе. І таксама гэтыя апавяданні, напоўненыя народнай мудрасцю, тут можна сустрэць цікавыя прыказкі і прымаўкі, напрыклад, «Жыва, хлопцы, жыва, будзе водка і піва. Пусці свінню пад стол, то яна захоча і на стол». Падобныя творы даюць нам зразумець, што няма ў свеце нічога новага, і нашы папярэднікі ўжо праз усё гэта праходзілі і пакінулі нам такі напамін у выглядзе літаратурных твораў. Таму вельмі вам раю казкі жыцця Якуба Коласа. Яшчэ адзін твор Коласа, якому сёлета спаўняецца 95 гадоў, гэта аповесць «На прасторах жыцця», якая расказвае пра моладзь 1920-х гадоў. Твор можа падацца для нас менш цікавым, але ён важны для разумення эпохі, у якой пісаўся. Іван Навуменка ў літаратуразнаўчай працы «З глыбін жыцця» адзначае, што «На прасторах жыцця» гэта першы буйны твор Коласа на матэрыяле савецкай рэчаіснасці. І гэта пазітыўны твор, які станоўча ацэньвае тое, што прынесла з сабой усталяванне савецкай улады. І ўжо ад адных гэтых слоў нам можа зрабіцца смешна, бо словы «савецкая ўлада» і «пазітыўны» не могуць знаходзіцца ў адным сказе побач. Але пісьменнік вырашыў паглядзець, які ён новы савецкі чалавек, якія змены ў характар чалавека ўнесла гэтае новае грамадска-палітычнае жыццё, і таму ён зрабіў сваіх герояў маладымі, актыўнымі і вырашыў прасачыць іх шлях з маленства. Бо ў пачатку гэтага твора галоўныя героі Сцяпан Барута і Алена Гарнашка яшчэ зусім дзеці. Калі апісаць простымі словамі сюжэт, то гэта гісторыя жыцця хлопца і дзяўчыны, якія сталеюць і шукаюць сваё месца ў жыцці.
Яны абодва вельмі цікаўныя да свету, і ім хочацца вучыцца, спасцігаць новае, глядзець на свет, і таму яны выпраўляюцца з дома ў дарогу. І часы ўжо прыйшлі новыя, улада ў краіне перайшла да народу, але ўсё яшчэ засталіся людзі старых поглядаў, якія ўсё гэта новае не прымаюць. І Колас выступае супраць такіх людзей, бо лічыць, што прыватная ўласнасць і адсутнасць адчування калектыўнасці сапсавалі прыроду чалавека. І гэтым творам Колас сцвярджае неабходнасць выгадаваць новага савецкага чалавека, які будзе будаваць новую камуністычную дзяржаву. Гучыць даволі пафасна, але ж такія часы былі, і змены ў грамадска-палітычным ладзе прынеслі ў літаратуру такія новыя тэмы. Праўда, у наш час падобныя творы ўсё ж такі ўспрымаюцца даволі саркастычна. Але калі разглядаць мастацкія вартасці гэтага твора, абстрагуючыся ад тэмы камуністычнага будаўніцтва, то ў гэтым творы мы знойдзем шмат цікавага. Напрыклад, спосаб, якім Колас апісвае герояў, бо ён нібыта выступае для іх у якасці старэйшага таварыша. І таму ў творы ён не проста апісвае характары ці знешнасць герояў, апісвае іх жыццё, але ён дае ім усім уласную эмацыйна афарбаваную ацэнку. Ён нібыта за іх перажывае, бо яму вельмі падабаюцца гэтыя энергічныя маладзёны, ён нават ім трошкі зайздросціць іхняй маладосці, хаця, дарэчы, яму самому на момант напісання твора было крыху больш за 40 гадоў. Але мне здаецца, што ў тыя часы чалавек у 40 адчуваў сябе ўжо на ўсе 80, бо гэта ў нас цяпер пасля 30 чалавек все яшчэ юнак, але ў тыя часы гэта ўсё ж такі было трошкі па-іншаму. Таму сцёпка ў творы ёсць увасабленнем гэтых маладых, нованароджаных савецкіх сіл. І перад юнаком паўстае пытанне, чым жа займацца далей пасля школы, і гэтае пытанне актуальна і цяпер, бо наша адукацыйная сістэма пабудаваная вельмі дзіўна, бо ты толькі скончыў школу, табе 16-17 гадоў, і цябе тут жа прымушаюць рабіць выбар, прычым гэта адзін з самых важных выбараў у жыцці, гэта выбар прафесіі і справы, якой ты будзеш займацца далей. А што калі раптам праз год я перадумаю, бо, напрыклад, тады ува мне гаварыў нейкі юнацкі максімалізм, я хацела выратоўваць людзей, пайшла ў медыцынскі, але там правучылася год, зразумела, што мне не хапае сіл, што мне хочацца чагосьці больш лёгкага, хуткага, што ўжо можна выконваць, прымяняць на практыцы, і захацелася, напрыклад, з лекараў перакваліфікавацца ў маркетолагі. Але ж я ўжо паступіла ў мед, гэта было даволі няпроста. І што рабіць цяпер? Такія складаныя пытанні часам узнікаюць перад сучаснымі маладзёнамі. Хаця ў наш час увогуле вышэйшая адукацыя абсалютна абясцэнілася. Можна і без вышэйшай адукацыі зарабляць добрыя грошы і знайсці сабе працу, таму гэта чыстая фармальнасць. Людзі заканчваюць універсітэты, яны знаходзяць працу нават па спецыяльнасці, яны працуюць, але нават пасля 30 гадоў яны яшчэ асабліва не ведаюць, чым бы хацелі займацца ў жыцці, як гэта модна казаць, кім бы яны хацелі стаць, калі вырастуць. Хаця ў наш час все ж такі нашмат прасцей гэта рабіць, і на цябе ніхто не глядзіць коса, калі ты, напрыклад, пасля 40 ідзеш вучыцца, перавучвацца новай прафесіі. Наадварот, гэта ўспрымаецца даволі пазітыўна, бо ў некаторых пасля 40 жыццё толькі пачынаецца, і гэта класна. Але перад яго героем Сцяпанам Барутам сапраўды стаіць даволі складаны выбар, куды ісці вучыцца пасля школы, калі скончыў школу да таго ж паспяхова, і ён накіроўваецца вучыцца на рабфак у горад, і гэты горад шмат у чым зменіць ягоны светапогляд. Бо ён жа не адзін такі накіраваўся ў сталіцу, бо ва універсітэты Менску ехала моладзь з усіх куткоў краіны, і ўсім ім трэба было даць прытулак, вучыцца, апранаць іх, карміць. І Іван Навуменка ў тым жа даследаванні з глыбін жыцця піша: Якуб Колас быў першым пісьменнікам у беларускай літаратуры, які па-мастацку праўдзіва паказаў нараджэнне новых адносін паміж горадам і вёскай. Але ж зусім не абавязкова ехаць у горад, каб там застацца, бо трэба памятаць пра родны куток, і калі ты набыў веды ў горадзе, трэба вяртацца дадому ў вёску, каб ёй дапамагаць і прымяняць атрыманыя веды. І ў Сцёпкі ўсё гэта атрымліваецца. Дарэчы, гэтыя матывы калектыўнай працы на карысць грамадства прасочваюцца і ў многіх апавяданнях сказак жыцця, пра якія я расказвала раней, і пісаліся ж гэтыя творы прыкладна ў адзін перыяд. Такія яны сёлетнія кнігі юбіляры, і я спадзяюся, што гэтая новая рубрыка вам прыйдзецца даспадобы, а ў наступным выпуску з гэтага цыклу мы паслухаем пра твор, які сваёй лексікай выклікаў шмат смеху ў маіх аднакласнікаў, і я думаю, што фраза «хрэн табе ў вочы» была адной з самых яркіх, што яны запомнілі са школьных урокаў літаратуры. І гэта ўсё пра пінскую шляхту Дуніна Марцінкевіча. А на гэтым я развітваюся. З вами была Наста і падкаст «Белліт». Да сустрэчы.